Магутнасць 12 мегаватт у гадзіну, работа ў 4 рэжымах, а сабе кошт атрыманай электраэнергіі ў 6 разоў ніжэй закупляемай. Пуск протурбіннай установкі – гэта сапраўдная инвестиция ў будучыню. Выработка такой дешевой электроэнергии позволит снизить в конечном итоге себестоимость нашей продукции, удобрений, которые востребованы как на внутреннем, так и на внешних рынках. Выработка этой электроэнергии, она уже будет более полно использовать то тепло, которое еще вчера мы не использовали до конца, более качественно. Падчас реализации проекта ўзнікла немало пытанняў, санкцыі спрабавалі выбіць з каляіны. Праблема з закупкай неабходных матэрыялаў і абсталявання, а таксама адмова пастаўшчыка выконваць шэф-монтажныя і шэф-наладчыя работы. Усё пераадолена, дзякуючы айчынным спецыялістам. Было сложно, комплектация была очень трудна. Очень сложно было с программами разобраться, чтобы запустить. Пришлось даже расшифровывать программы, которые были заложены в самой турбине. Вскрывать, расшифровывать. Это было очень сложно. Россияне немножко мы пригласили фирму, оборудование, которое они поставляли уже дополнительно к немецкому. Они нам помогали немножко, но в основном все 99% отечественные. Асаблівасць тэхналогіі выпрацоўкі электраэнергіі на гомельскім хімзаводзе – адказ ад прыроднага газу, мазуту і іншых відаў паліва. Вадзяную пару для працы турбіны здабываюць шляхам утылізацыі цяпла, хімічнай рэакцыі падчас вытворчасці сернай кіслаты. Вылучаемая цеплавая энергія не выкідваецца ў навакольнае асяроддзе, а накіроўваецца ў кацёл-утылізатар. Пры вытворчасці 1 тоны 100% сернай кіслаты выдзяляецца больш за тону вадзяной пары. Цяпер яна будзе круціць турбіну. Наращивание 30% мощности, оно связано с тем, что нам необходимо на 30% больше будет как получать сырья и так, соответственно, отгружать готовой продукции. А это, на самом деле, очень большие объемы. Новая протурбінная установка – гэта толькі пачатак. Гомельскія хімікі плануюць правядзенне рэканструкцыі сернакіслотнага цэха з павелічэннем магутнасці вытворчасці да 1 мільёна тонн монагідрату сернай кіслаты ў год. Тацяна Піменёнкава, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».